Прывітанне. З вамі Вальжына Морт. Я прачытаю для вас свой верш, які складаецца з дзвюх частак і называецца «Песня для дзявочага голасу і зубра». Частка першая. У Рыме зіма. З таполяў, як з Марсія, знятая скура. Раёк ракі абкружае сляпую п'яцу. Тоска і Травіята п'юць кіслую каву праз дольку яблыка, выразаную з іх твараў. Яны блізняты, выратаваныя кухонным сталом, выкармленыя апельсінаў гусінай скурай. Ступні б'юцца аб падлогу, як рыбы аб лёд, галовы звіняць, звон стараўніка, звінячы звер з тваёй галавой, чытач, на целе майго сну. У 1521 годзе падчас бою быкоў у Калізеі Мікола Гусоўскі ў голас заўважае, што бой нагадвае яму аблаву на дзікага бізона, зубра, найвялікшага ў сваім родзе, што жыве ў белавежскім лесе, дзе і сам Гусоўскі нарадзіўся ў сям'і паганцаў-ліцвінаў. Пачуўшы гэта, папа Леў X загадвае Гусоўскаму занатаваць у паэтычнай форме дэталёвае апісанне паганскага палявання на ўсходняга звера. Ты мелеш ерась, Мікола, і рыссю зубр уядаецца ў ельнік, як зубны боль. Хопіць пераводзіць дзіды, Мікола, перавядзі дух. Мікола, сярод кіпарысаў і храмаў, што па ўзгорках разбегліся на павучыных нагах каланадах, як ты мог, Мікола, над Калізея арэнай, дзе бычыя вочы блішчаць, нібы фотаўспышкі, узгадаць з усіх незлічоных звяроў аднаго з нашых беларускіх лясоў, дзікага, як попел, вены яго таўшчынёй з руку, лёгкія, як дзве каменныя скрыжалі. Зубр глядзіць прама ў вочы мядузе нашай будучыні. На зямлі, дзе ўсе хваробы лечаць хадою, зубр выходзіць з лесу, каб забіць сваю адзіноту. Лясны анёл гісторыі, зубр меланхоліі, чорны зуб. Была я ў Рыме. Лепш бы між рэбраў звера, ніж сярод вен з белага каменю, што пампуюць каменную кроў каменныя мускулы. Як мог ты, Мікола, сын палясоўшчыка, у Рыме сярод гранатаў і кіпарысаў, сярод хурмы і таполяў, са скурай знятай, як з Марсія. Мікола, з лесу, адкуль вандраваць выпадае толькі соснам. Абсмаленыя мёдам і воскам, сосны плывуць, бы дзіўныя рыбіны, у парты, дзе з іх бескарэнных, бяспамятных будуюць караблі, што пераходзяць акіян, як вуліцу. Мікола, намацай пад мыском драўлянага борта гумку Медэі. Нашы дзіўныя рыбіны вязуць дзіўны груз з лесу, дзе людзі абагаўляюць сонца, геніталіі, чырвоную нітку ў белым ільне. Мікола, адной праўды, аднаго Бога. Як можа жанчына з 13 дзецьмі маліцца аднаму Богу? Рымскі папа з драпежным імём і звычкамі табе замаўляе злавіць у пастку слоў нашага звера, чые лёгкія два надмагільныя камяні. Левы крыху меншы, зверху сэрца, як забытая шапка, шапка чырвонага снегу. Што цяжэй за зубра? Позірк зубра. Дрэва стаіць у гірляндах вантробаў. Нашы вантробы — каўтун дзявочых валасоў. Мапа нашых лясоў — каўтун дзявочых валасоў. Год 1500. Капернік у Рыме назірае зацьменне сонца. Год 1543. Пазней, але незалежна ад Арыстарху, Капернік апісвае сонца як цэнтральны агонь. Белавежа ў льдах, не ў ладах з бурамі паляванняў. Белавежскае сонца забіта дошкамі, як зачыненае сельпо. Зубр, цэнтральны звер, цэнтральны чэрнь, цэнтральны сон у ледзяным паветры, капытамі разбівае сваё гаўно ў прах, каб гаўно не ўпала на лёд, каб не перавяло за ім у гушчар. Так вось мы хто, зубрынае гаўно, разбітае ў прах. Наша гісторыя — забітае сельпо. Белавежу. Дзеляць паміж сабой Беларусь і Польша. Мяжа праходзіць праз лес. Дзеля яснасці мы будзем называць гэтую мяжу болевай граніцай. Любым гукам, як дзідай паранены, зуб прадзіраецца праз шкілеты елак. Карона вантробаў на зледзяненым кусце. Зубр, траянскі вагон, забіты забітымі паэтамі будучыні, лясны анёл гісторыі, зубр меланхоліі, балючы зуб. Зубр прыстойнасці, зубр поту і кропу, зубр маленькіх краін, зубр гвалту і лопуху, зубр браку доказаў, зубр кампрамісаў і годнасці, зубр з іменем для безыменных людзей, зубр закладнікаў, зубр ранняга снегу, зубр друковак, зуб ячмелю і ровараў, зубр Цэзара, цэзію, зубр, чыё імя можна ўдыхнуць у датчык, каб праверыць узровень страху ў крыві. Зубр самасуду, зубр пабітага посуду, зубр абвялай мальвы за хатамі, выпаражненымі, як страўнікі на світанку стагоддзя. Трасянскі зубр гісторыі, зубр, забыты Адамам, зубр, размеркаваны ў папку без назвы. Людзі, абдрукаваныя, падкрэсленыя чырвоным, размеркаваныя ў папку без назвы, у глыбокай картатэцы мікрараёнаў. Лістапад. Зубры кахаюцца. Пушча дрыжыць, быццам нехта няспешна праводзіць па ёй нябачным смыком святла. Лістапад зубрааблічны. Частка другая. У Рыме ў мяне з'явілася традыцыя насіць кнігі на маёй мове, напісаныя пісьменнікамі, пра якіх на захадзе ніхто не чуў, у басейн фітнес-цэнтру. Спатнела італьянская плітка, музейная ціша і еўрапейская амаль аголеная фігура стаіць, ідзе, рыхтуецца скочыць у неонава-блакітную ваду. У пакоі, дзе жанчыны, як адзіны завадны механізм, адзяваліся і раздзяваліся, і адкрывала гэтыя кнігі, выстаўляючы на паказ алфавіт маёй мовы, гусіную скуру яе надзвычайных ненатуральных знакаў. Пот і хлёрка, хруст ежы ў закладзеных вушах. Раздзявальня была чэравам. Мае дзіўныя літары, храмасомы, вірусы пладзіліся ў цёплым вільготным паветры. Радыяцыя невядомай мовы. Аднаго разу на цёмнай дажджлівай вуліцы па дарозе ў басейн, натрапіўшы на вялікую кіпу лісця, я патрывожыла яе сваім ботам. Параненая варона выйшла з-пад лісця, вялікая, цяжкагрудая, з мёртвым крылом, што звісала, як капусны ліст. «Ты натрывожыла мяне», сказала яна зубрааблічная, кульгаючы проста пад колы машын. Каб змяніць напрамак думкі, зламі крыло птушкі. Я зламала крыло птушкі. Каб выправіць памылку ў імені, выкалі птушынае вока. Я натрывожыла цябе, маё зубрааблічнае сэрца. На скрыжаванні паміж галасавымі вязамі і вязнямі гістарычных кронік стаіць трасянскі зубр. Зубр блізка, зубр звініць. Зусім блізка зубр спявае галасамі забітых. Свайго зубра нашу з сабой. Брак тлумачэнняў — мая жывучасць, брак маёй крыві ў вашых падручніках — прычына, па якой туман кладзецца на зямлю маўклівым пратэстам. Туман — гэта зубр гісторыі. Дзе б я не прызямлілася, я парушаю баланс межаў. Штосьці ў маёй крыві апускаецца на вашу зямлю, як камень у поўную шклянку вады. Я прыехала, і адразу ж межы разліваюцца. Прычына візіту. Валасатая гісторыя, сэр. Прычына візіту. Дастаўка падручнікаў для галоднага зубра. Прычына візіту. Закрыццё сельпо гісторыі. Занятак. Адсутнасць у газетных кроніках. Занятак. Называць кожную рэч каўтуном дзявочых валасоў. Вашыя рэчы. Так. Што там? Звон. Праз дрот Мікола з таго свету працягвае мне жменьку суніц. Гэта сон. Ён такі накормлены. Наш агульны дом — чэрава на зледзянелым кусце. Каб разблытаць валасы, разблытай туман. Каб разблытаць туман, выпусці раку разліцца на п'яцы. Каб выпусціць раку, перарэж горла зубру. Глядзі, як разліваецца кроў. Але што нам кроў, калі кроў — гэта каўтун дзявочых валасоў?